Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 7 мая. Мы віншуем усіх працаўнікоў радыёвяшчання і тэлебачання, паштароў і сувязістаў, а таксама ўсіх радыёаматараў з прафесійным святам Днём радыё. І пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. З 19 па 21 мая Нясвіж рыхтуецца прыняць маштабнае свята, падчас якога ў горадзе будзе гучаць музыка розных гістарычных эпох. На фестывалі музы Нясвіжа публіку зноў чакае знаёмства з музычнай спадчынай беларускага народа. Вось ужо больш за 20 гадоў гэты фестываль мае велізарную значнасць для спецыялістаў і аматараў мастацтва, паколькі адраджае і развівае беларускія музычныя і тэатральныя шэдэўры, якія калісьці былі згублены. За некалькі дзесяцігоддзяў у сусветных архівах былі знойдзены тысячы твораў айчынных кампазітараў, вяртанне і аднаўленне якіх стала магчымым дзякуючы штогадоваму фестывалю музы Нясвіжа. 2 чэрвеня ў Маладзечні прагучаць першыя акорды 17-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Двухдзённая праграма абяцае быць насычанай. Нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі можна смела лічыць адным з буйнейшых творчых форумаў. Кожны год музычнае свята развівае і ўзбагачае свае добрыя традыцыі папулярызацыі айчыннага мастацтва. Галоўнай асаблівасцю фестывалю з'яўляецца беларускае слова, якое гучыць з кожнай сцэнічнай пляцоўцы. Адкрые фестываль «Маладзечны» 2017 Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаила Фінберга. Новай канцэртнай праграмай у гонар 135-годдзя народных паэтаў Беларусі Янкі Купалы і Якуба Коласа. Дарэчы, тэлеканал «Беларусь-3» і творчая група праграмы «Калейдаскоп» таксама рыхтуецца да мерапрыемства. У фестывальныя дні ў эфір мы будзем выходзіць з Маладзечна, так што пра ўсе святочныя падзеі, якія будуць адбывацца ў горадзе гэтымі днямі, вы даведаецеся першымі. Што цікавага гэтымі днямі адбываецца ў сусветнай музычнай прасторы, даведаемся з наступнага сюжэта. Дэтройцкі бэнд Will Sessions выдаў дэбютную фанкавую пласцінку «Deluxe». Альбом уяўляе сабой зборнік класічнага фанка з глыбокім соулам і джазавай рытм-секцыяй. Музыканты запісалі 8 трэкаў з такімі фанк-легендамі, як Алан Барнс і Рыкі Калауэй. Гурт даўно зарабіў сабе рэпутацыю майстроў груву, таму не дзіўна, што галоўнай адметнасцю «Deluxe» сталі біты і рытмічныя малюнкі. Нарэшце выйшаў альбом «Humans» праекта Дэймана Албарна «Gorillaz», запісаны пасля 7гадовай паўзы і адразу з размахам. Тут 20 трэкаў, а сярод саўдзельнікаў як маладыя хіп-хоп-таленты накшталт Вінса Стейплза, так і заслужаныя ветэраны накшталт спявачкі Грэйс Джонс. Па гучанні і па структуры гэта хіп-хоп-пласцінка, якая цалкам створана на айпэдзе, а па змесце Gorillaz не сталі сабе змяняць. Тэксты, як і заўсёды маюць правакацыйныя спасылкі да актуальных палітычных падзей. Radiohead адзначаюць 20гадовы юбілей культавай пласцінкі «Ок Камп'ютар», якая неаднаразова трапляла ў рэйтынгі лепшых альбомаў усіх часоў. 23 чэрвеня выйдзе перавыданне пад назвай «Ок Not Ок Камп'ютар» з бісайдамі і 3 раней невядомымі трэкамі, якія апошні раз выконваліся падчас тура ў 2002 годзе. Таксама ў вінілавы бокс-сет увойдзе нататнік Тома Йорка, скетчбук з малюнкамі і аўдыёкасета з дэма-запісамі. Але не спяшайцеся рабіць перадзаказ, каштуе гэты цуд $130. Традыцыйнае купальскае свята Александрыя збірае сяброў, што ладзіцца ў Шклоўскім раёне, сёлета пашырыць свае межы. Акрамя традыцыйных удзельнікаў з Беларусі, Расіі і Украіны, на фестываль прыбудуць госці з Эстоніі, Латвіі, Літвы, Польшчы і Германіі. Кожная з краін-удзельніц прадставіць свае самабытныя фальклорныя калектывы, майстроў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і нацыянальныя стравы. Сёлета ў праграме фэсту запланаваны шэраг цікавых мерапрыемстваў. Кожны зможа паспрабаваць свае веды ў квест-гульне ў пошуках папараць-кветкі, атрымаць асалоду ад міжнароднага парада феерверкаў, наведаць этна-дыскатэку, а таксама пазнаёміцца з абрадамі святкавання купалля ў розных краінах. Першы фестываль цыркавога мастацтва, прымеркаваны да 950-годдзя горада Мінск, запланаваны на верасень бягучага года. У фестывальнай праграме выступленні артыстаў з усіх кантынентаў, а ў журы прадстаўнікі Аўстраліі, Еўропы, Азіі і краін суседзяў, якія маюць вялікі аўтарытэт у цыркавым свеце.
Да ўдзелу ў фэсце ўжо пададзены больш за 100 заявак. Публіку чакаюць 25 самых мастацкіх, яркіх і відовішчных выступленняў. Да таго ж кожны жадаючы зможа прыняць удзел у галасаванні, па выніках якога і будзе названы пераможца фестывалю. Лепшыя пастаноўкі можна будзе ўбачыць у восеньскай праграме Белдзяржцырка. На чарзе інфармацыя пра цікавыя падзеі замежжа. У гэтым годзе модны дом Dior адзначае 70 гадоў з дня свайго першага паказу. Нядаўна ў японскім Токіа адкрыўся флагманскі бутік брэнда. Адкрыўся з размахам на 5 паверхах. На даху будынка прайшоў паказ куцюрнай калекцыі вясна-лета 2017, але не просты, а дапоўнены спецыяльнай японскай капсулай. На вопратцы багата заквітнела сакура. Для яе стварэння дызайнер брэнда Марыя Грацыя Кюры звярнулася да архіваў моднага дома. У калекцыі 1953 года быў нарад пад назвай «Японскі сад». Натхняла дызайнера і традыцыя старадаўніх баляў. Думаю, у любым выпадку мой пункт гледжання вельмі блізкі многім жанчынам. Я прапаную ім прыгожую рэч. Яны могуць выкарыстоўваць яе як хочуць у сваім уласным стылі. Хачу весці з жанчынамі дыялог, не хачу нічога навязваць. Кюры – першы крэатыўны дырэктар-жанчына за ўсю гісторыю моднага дома. Для Крістіян Діор яна працуе з ліпеня мінулага года. Да гэтага 20 гадоў стварала для Валянціна. Далей звернемся да падзей сённяшніх. У вялікім тэатры оперы і балета Беларусі гэтым вечарам адбудзецца штогадовы святочны канцэрт, прысвечаны вялікай перамозе. Госці вечара змогуць пачуць песні ваенных і пасляваенных гадоў, а таксама ўбачыць сцэны з упадабаных пастановак. Кожная песня і танец канцэрта, рэжысёрам якога выступіць уладальнік медаля Францыска Скарыны Міхаіл Панджавідзе, сімвалізуюць сабой пэўны этап вялікай айчыннай вайны, ад перадваенных дзён да перамогі. Акампаніраваць спевакам і танцорам будуць музыканты аркестра Вялікага тэатра Беларусі пад кіраўніцтвам дырыжора Андрэя Іванова. У Купалаўскім тэатры сёння можна паглядзець спектакль «Людзі на балоце» паводле раманаў Івана Меліджа «Людзі на балоце» і «Подых навальніцы» ў пастаноўцы Александра Гарцуева. У 1966 годзе Барыс Эрэнц, Зінаіда Браварская і Галіна Ўладамірская ўжо ставілі спектакль па трылогіі беларускага класіка на купалаўскай сцэне, які з поспехам ішоў да сярэдзіны 80-х гадоў. Васіля ў ім граў Геннадзь Гарбук, а ролю Міканора выконваў акцёр Александр Гарцуеў. Зараз жа Александр Гарцуеў выступае ў якасці рэжысёра. Ён стварыў свой варыянт інсцэніроўкі рамана, у якой сканцэнтраваў увагу на гісторыі кахання Васіля і Ганны. «Не пакідай мяне» – спектакль, які аддае павагу тым, хто цаной уласнага жыцця дапамог наблізіць перамогу над фашызмам. Вайна змяняе псіхалогію чалавека, раскрывае яго, прымушае выявіць усё схаванае ўнутры. І гэта самае страшнае, а можа і самае галоўнае ў жыцці. Так тлумачыць сэнс пастаноўкі заслужаны артыст Беларусі, выканаўца ролі палкоўніка Вячаслаў Крушоў. Сёння ўвечары на сцэне Віцебскага драмтэатра спектакль рэжысёра-пастаноўшчыка, заслужанага дзеяча мастацтва Рэспублікі Беларусь Валерыя Несенкі, які нікога не пакіне абыякавым. Калі Берлін апынуўся на вастрыні сустрэчнай палітыкі, СССР зрабіў вытанчаны крок, ператварыў нямецкую сталіцу ў канцэртную пляцоўку, на якой салдаты саюзных войскаў падпявалі валенкі і прытанцоўвалі пад яблачка. Менавіта на такім фронце праходзіла падпісанне акта капітуляцыі, і ўжо ніхто не сумняваўся, што гэта наша перамога. Берлін, май 1945. Глядзіце заўтра ў 21 гадзіну на Беларусь-3. А тым часам у Магілёве стартаваў фестываль аматарскіх кароткаметражных фільмаў «Слова». У творчым конкурсе можа прыняць удзел кожны жыхар горада. Наяўнасць прафесійнай апаратуры для стварэння фільмаў не патрабуецца. Ролікі, знятыя на тэлефоны і прафесійную камеру, будуць удзельнічаць у конкурсе на роўных. Аматарам прадстаўляецца поўная свабода ў выбары жанру, мовы і тэхнікі. Адзінае абмежаванне – хранаметраж не павінен перавышаць 5 хвілін. Заяўкі на конкурс прымаюцца да 10 чэрвеня. Вынікі будуць падведзены ў ліпені. Тады ж адбудзецца ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання пераможцаў. І яшчэ цікавы анонс. Напярэдадні свята перамогі тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду мастацкі фільм «Радзіма або смерць». Рэжысёрскі дэбют кінадраматурга Аллы Крыніцынай, зняты ў 2007 годзе. Паводле слоў рэжысёра, гэта фільм «Клятва», фільм «Прысяга», фільм «Выбар». «Радзіма або смерць» – гэта выбар цэлага пакалення.
Стужка распавядае пра першыя гады вайны, калі нямецкія войскі акупавалі большую частку савецкіх тэрыторый. Дзеянне разгортваецца на вольнай ад баёў савецкай зямлі, дзе пачынаюць адбывацца дзіўныя падзеі. «Радзіма або смерць» глядзіце заўтра ў 21:40 на Беларусь-3. Германия очистит вашу землю от заразы большевизма. У мемарыяльным музеі майстэрні Заіра Азгура працягваецца персанальная выстава «Графікі, злучаючы берагі» вядомага беларуска-ізраільскага мастака Язэпа Капеляна, прымеркаваная да 80-годдзя майстра. Ён аўтар вялікай колькасці акварэляў, графічных і жывапісных твораў, партрэтаў, пейзажаў і нацюрмортаў. Свой творчы шлях пачынаў у беларускай сталіцы, працаваў мастаком-афарміцелем у выдавецтве. А ў 1980 годзе пераехаў у Ізраіль і аддаў чвэрць стагоддзя працы графіка ў Інстытуце археалогіі Тель-Авіўскага універсітэта. На выставе «Злучаючы берагі» прадстаўлена 30 графічных твораў майстра, выкананых у розных тэхніках. І яшчэ, сёлета новы драматычны тэатр адзначае свой 25-гадовы юбілей. А вядзе ён сваю гісторыю ад недзяржаўнага тэатра-студыі «Дзея», створанага ў беларускай сталіцы ў 1987 годзе. Праз 5 гадоў, дзякуючы сваёй актыўнай творчай дзейнасці і прафесіяналізму, калектыў пад кіраўніцтвам свайго заснавальніка і мастацкага кіраўніка Мікалая Трухана атрымаў статус гарадскога тэатра. Пра творчы шлях тэатра за гэтыя гады, а таксама пра прэм'еру спектакля «Тры сястры» у нашай наступнай размове. Сергей, здравствуйте. Новый драматический театр в этом году отмечает свое 25-летие. И вы уже 2 года возглавляете творческий коллектив и задаете то направление, по которому театр идет сегодня. Скажите, а каких все-таки перемен до вашего прихода не хватало новому драматическому театру? Театр начинался когда-то со студии, которую руководил Коля Трухан, и он имел студийный вид. Что значит студийный? Произрастало что-то новое, своими руками, сами писали пьесы, сами носили декорации, сами играли. То есть студийный образ, он предполагает жить в театре. Видимо, одна из вещей, которые хотелось бы вернуть, это вернуть некий дух студийности. И на этом фоне у нас что-то получается. Мы пошли уже даже дальше. У нас свой композитор. Внутри театра появился свой драматург. Новый театр – название простое, но и многообещающее. А насколько новый сегодня ему соответствует? Смысл раньше политики театра репертуарной был таков. Искали малоизвестную драматургию или давно-давно забытую, которую никто не использует, и пытались ее предоставить зрителю. А если сейчас, то мы берем классику и все такое. Пытаемся посмотреть на это, может быть, каким-то другим углом зрения, не совсем классическим, не совсем академическим, а найти средства соединить классические тексты с современными реалиями. Знаю, что 25-летний итог театр подводит серии мероприятий под названием «Встречи в новом». Поскольку театр в последнее время находится в стороне от театральной жизни Минской Беларуси, мы хотим вернуть интерес к театру. Мы хотим показать, что мы сделали за 2 года, во что мы превратились, и мы приглашаем профессиональное жюри, которое должно дать оценку происходящему на сегодняшний день в театре. Мы играем 6 спектаклей, поставленные за 2 последних года, на которых будет присутствовать 5 человек жюри, которые будут оценивать. Там будут даже номинации. После каждого спектакля подразумевается обсуждение работы, анализ ее, и, возможно, мы услышим какие-то замечания, пожелания. Юбилейный сезон в театре будет отмечен также и вашей новой постановкой «Три сестры. Чехов. Фантазии на тему «Зачем мы живем». Это дилогия, состоящая, первая часть Островский, «Если бы знать, от чего люди не летают», и вторая часть, второй вечер, «Если бы знать, зачем мы живем, зачем мы страдаем», это Чехов. И в той, и в другой пьесе исследуется внутренняя мера свободы человека. В любви ли, в социальной ли сфере, вообще в жизни. Русская литература нацелена немножечко на трагический исход. Особенно того, что касается женской судьбы. И вот это исследование женских образов в этих спектаклях, это их объединяет. В контексте современных интерпретаций Чехова ваша постановка будет в какой-то мере уникальной. Нетронутыми останутся темы, которые он поднимает в том виде, в котором они есть у Чехова. Это не будет перенесение в другое время, это не будет перенесение в какие-то извращения. Он столько претерпел изменений, чеховский текст, над ним уже столько изгалялись, что, мне кажется, то, что мы пытаемся понять смыслы те, которые заложил Чехов, и больше никакие, что в этом уже новация. Спасибо вам большое, Сергей. Еще раз поздравляем вас с юбилеем театра и до новых встреч. Спасибо, до свидания.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Яшчэ раз віншуем з днём радыё ўсіх працаўнікоў радыёвяшчання і тэлебачання, паштароў і сувязістаў, а таксама ўсіх радыёаматараў. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале Беларусь 3.